Бежанцы чарговы беларускі шанец на выратаванне. Сябры прывітання, з вами я, ксёндз Вячеслав Барок. І як заўсёды, калі сустракаемся на гэтым YouTube-канале, мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце, а таксама тым падзеям, якія разгортваюцца вакол нас, даем ацэнку ў святле хрысціянскага веравучэння, абапіраючыся на Бібліі і афіцыйным навучанні каталіцкага касцёла. Сённяшняе разважанне мы прысвячаем бежанцам, але на пачатку адразу хацеў бы падзякаваць усім тым, хто падпісваецца на гэты YouTube-канал, а калі хтосьці не падпісаўся, то зрабіце гэта менавіта прама цяпер. Ну а пасля ж не забудзьцеся таксама пакінуць свой каментар і паставіць падабайку. Гэта спрыяе развіццю канала. Бежанцы, мігранты, гэта сёння ў Беларусі вельмі актуальная тэма. І мы прызвычаіліся ўжо чуць у навінах, як навіну нумар 1 пра крызіс, які ёсць на беларуска-літоўскай мяжы, звязаны з бежанцамі. Ну а таксама у гэты час шмат хто хто нарадзіўся на Беларусі, з'яўляецца імігрантам, з'яўляецца бежанцам. А таму лічу, гэтая тэма вельмі для нас актуальная. І адразу падкрэсліў, што бежанцы для нас, для беларускага грамадска-палітычнага крызісу ёсць пэўным таксама шансам на выратаванне. Чаму я так думаю, гэта патлумачу пасля. А адразу хачу зацытаваць словы са святога пісання, што ж гаворыць Бог пра іншаземцаў, як ён да іх ставіцца. І вось у кнізе Друга законня у раздзеле 10 з верша па 18 па 19 чуем такую думку. Бог любіць іншаземца і дае яму хлеб і вопратку. Любіце і вы іншаземца, бо самыя былі іншаземцамі. Сапраўды, эміграцыя і бежанцы – гэта тэма вельмі старая, яна яшчэ прыгадывалася ў старым запавеце. Касцёл каталіцкі таксама неаднаразова выказваецца на гэтую тэму. Ужо ў сацыяльнай энцыкліцы «Rerum Novarum» было узгаданая гэта праблема імігрантаў. А ў кампендыі сацыяльнага вучэння касцёла каталіцкага гэтая тэма парушаецца ў параграфах 100, 289, 297, 298, 308, 505. Бачым, дастаткова шмат афіцыйнае навучанне прысвячае праблематыцы імігрантаў. Ну а ў параграфе 505 касцёл каталіцкі сцвярджае наўпрост, разважаючы пра клопаты над бежанцамі, кажа: касцёл з імі. Гэта значыць, касцёл з бежанцамі разам. Калі бежанцы маюць праблемы, то гэтую праблему касцёл бярэ на сябе таксама. Ну і безумоўна, папа Францішак таксама вельмі шмат увагі прасвятляе імігрантам. Некаторыя нават кажуць, што зашмат, што можа не трэба аж так. Ну але ж папа на тое і папа, каб адказваць найбольш актуальныя праблемы свету і дапамагаць чалавецтву гэтыя праблемы вырашаць. І вось зацытую словы пантыфіка, якія прагучалі ў 2017 годзе. Ён тады сказаў вельмі моцна: не будзем забывацца, што сённяшняя праблема бежанцаў і мігрантаў з'яўляецца самай буйной трагедыяй пасля трагедыі Другой сусветнай вайны. Напэўна, гэтыя словы гучалі ў кантэксце таксама таго вялікага еўрапейскага крызісу з мігрантамі, апагей которага адбыўся ў 2015 годзе. Акурат тады, згодна з дадзенымі статыстычнымі, а яны розныя, вагаюцца, вось у еўразвяз прыбыло ад 1 мільёна да 1 800 000 бежанцаў. Гэта сапраўды дастаткова шмат. Вось, пасля гэтых бежанцаў было менш. У 2017 годзе іх налічвалася каля 200 000,
чалавек, но у 2020 годзе іх было усяго, так бы мовіць, толькі каля 95 тысяч чалавек. Сёння, калі чуем пра нарастаючую плынь прыбываючых турыстаў з Ірака ў Беларусь і становімся сведкамі таксама таго, як пасля нейкім дзіўным чынам гэтых турыстаў, якія прыязджаюць паглядзець беларускія краявіды, як заявіў сакратар Рады бяспекі Беларусі, што сёння гэтых турыстаў каля 6 тысяч чалавек актуальна прыбывае на тэрыторыі Беларусі. Гэта новыя дадзеныя. Так вось, калі таксама падумаць аб тым, што пасля нейкім дзіўным чынам гэтых турыстаў ловяць як нелегалаў на тэрыторыі Літвы, і згодна з дадзенымі іх ужо больш 4 тысяч чалавек затрыманых. Вось калі палічыць іх, то можна казаць, што гэтых турыстаў такіх, які ўсё ж такі нейкім чынам прэтэндуюць звацца бежанцамі, бо тыя, которые ўжо ў Літве, то яны так себе і завуць. Вось, іх ёсць каля 10 тысяч чалавек у Беларусі за гэты год, так больш-менш, так умоўна кажучы. І калі так схематычна палічыць гэтых 10 тысяч чалавек, разбіць на 9,5 мільёнаў жыхароў Беларусі, колькі жыве сёння у Беларусі больш-менш, вось, то можна казаць, што на 950 чалавек прыпадае адзін вось такі бежанец. Ведаеце, дзеля чаго гэтыя лічбы прыводжу? Гэта таксама дзеля таго, каб зразумець, што сённяшняя праблема бежанцаў у Беларусі, гэта праблема досыць вялікая, таму што гэтая лічба, адзін бежанец на 950 чалавек у Беларусі, калі гэтыя турысты вернуцца туды, адкуль яны прыехалі, то ўсё окей, але пакуль што яны не хочуць вяртацца, што, праўда, і на Беларусі яны не маюць жадання быць. Але разам з тым, вось з такой праблемай мы сутыкаемся. А калі перавесці гэта на тыя лічбы, якія былі ў Еўропе ў 2015 годзе, конечно, гэта у 5 разоў пакуль што менш, але у 4 разы больш сёння вось такіх людзей на тэрыторыі Беларусі, чым у Еўропе, у Еўразвязе было ў 2020 годзе. У 4 разы менш, сябры. І тады, вось калі было менш, і тады ўжо еўрапейскі звяз сказаў, што гэта для іх вялікая праблема, і пантыфік, папа Францішак, выказваўся, што трэба быць неабыякавым да гэтай вось праблемы. І сапраўды можна казаць, што гэта крызіс такі з бежанцамі звязаны ў Беларусі, гэта вялікая беларуская праблема. Хтосьці скажа адразу: але стоп, гэта ж не беларуская праблема. Гэта праблема, зноў ж такі, літоўская альбо Еўропы, бо яны, гэты бежанцы, не хочуць у Беларусі пазаставацца. І ведаеце, і цяжка не пагадзіцца з гэтым. У нейкім сэнсе сапраўды гэта не беларуская праблема, вось гэтыя бежанцы, гэта праблема іншых, таму што у нас праблема значна большая, значна яна па маштабах апераджае гэтыя ўсе іншыя праблемы, якія мы зараз назвалі, звязаныя з бежанцамі. Чаму? А справа ў тым, што і з нашай Беларусі таксама ёсць вельмі шмат уцекачоў. Апрача тых трансферных бежанцаў, якія з Іраку прылетаюць у Беларусь і трансферам праз Беларусь праходзяць і накіроўваюцца далей. А заўважце, як правіла, гэтыя ўсе бежанцы бедныя з Іраку, яны маюць як мінімум каля 10 тысяч еўра наяўнымі, каб аплаціць паслугі і білеты, і паслугі іншых, хто дапамагае ім прайсці праз вось гэты трансфер беларускі. Вось, і яны ёсць бежанцы. Паўстае пытанне, ці кожны ў нас у Беларусі мае 10 тысяч еўра наяўнымі, каб стаць вось такім бежанцам і выехаць з Беларусі.
А нават тыя, ведаеце, людзі, якія выязджаюць, напрыклад, толькі за апошні бягучы год, пачынаючы з чэрвеня мінулага года, Польшча выдала 12 тысяч гуманітарных віз. Гэта, так бы мовіць, груба кажучы, гэтыя людзі набывалі квіток толькі ў адзін бок, таму што гуманітарная віза, яна не дазваляе чалавеку падарожнічаць. Гэта значыць з Польшчы вяртацца ў Беларусь, з Беларусі зноў вяртацца ў Польшу. Гэта віза ў адзін бок. Ты можаш выехаць і назад на Беларусь ты не будзеш мець магчымасці вярнуцца, прынамсі вось у нейкі бліжэйшы час. І вось гэта лічба 12 тысяч тых людзей, якія атрымалі гуманітарныя візы, гэта сапраўды таксама кажуць аб тым, якая ж вялікая наша беларуская праблема. І яна звязана не толькі з тымі бежанцамі, якія трансферам прыбываюць праз Беларусь. Таму што гэтыя людзі, яны нават не бачаць магчымым затрымацца ў Беларусі, бо не бачаць магчымасцяў для годнага жыцця, для жыцця, якое будзе гарантаваць ім годнасць пэўную людскую, а таму яны выязджаюць далей. І вось гэтыя людзі, якія атрымоўвалі гуманітарныя візы, чаму яны іх атрымоўвалі? Таму што таксама яны уцекалі ад тых зверстваў, якія сустрэлі іх на тэрыторыі нашай родной Беларусі. І іх па праву можна лічыць таксама бежанцамі, таму што яны ехалі ў Польшчу, павыязджалі не з той мэтай, каб задбаць пра свой матэрыяльны дабрабыт, каб палепшыць дабрабыт, ёсць працоўныя візы. Але той, хто атрымоўвае гуманітарную візу, ён ужо разрывае са сваёй бацькаўшчынай. Чаму? Таму што ён ратуе сваё жыццё. Ён клапоціцца ўжо не пра кавалак хлеба, але пра бяспеку жыццёвую. Ведаеце, часам я чую нараканне шмат ад каго, што Ватыкан вельмі мала звяртае ўвагі на Беларусь, на яе боль, на тыя цярпенні, якія народ перажывае, альбо таксама і на тое ж змаганне, якое адбываецца ў Беларусі за годнае жыццё, за фундаментальныя каштоўнасці грамадскага жыцця, справядлівасць, праўду, свабоду. Вось, некаторым бы хацелася, каб Ватыкан, папа Францішак заўважыў гэтую беларускую праблему. Ведаеце, і вось гэта праблема з бежанцамі, крызіс звязаны з бежанцамі, і вось з тымі трансфернымі, якія з Іраку праз Беларусь едуць у Еўропу, але таксама і з тымі бежанцамі, якія з Беларусі уцікаюць, як бы губляючы магчымасць назад вярнуцца. Я думаю, у гэтым можна ўбачыць пэўны промень святла, які праб'е таксама вось тую цемру, якая навісла над нашай Беларусі, і дзякуючы гэтаму святлу, дзякуючы гэтай праблеме, зноў ж такі на Беларусь звернуць увагу і Ватыкан, і таксама міжнародная супольнасць. Хтосьці зноў ж такі будзе казаць. Ну, але мы, беларусы, павінны самі вырашаць свае праблемы, якія ў Беларусі маем. Ну, з аднаго боку так, але з іншага боку, паглядзіце ж таксама, што як шмат беларусаў было такіх, якія дапамагалі вырашаць праблемы іншых краін, вось аддаючы жыццё сваё ў вырашэнні гэтых пытанняў. Напрыклад, Тадеуш Касцюшка, сын беларускай зямлі, беларус, ён дапамагаў і палякам, змагаўся за свабоду іхную і нашу таксама. Ён таксама змагаўся і за незалежнасць Злучаных Штатаў Амерыкі. А таму гэта дапамагаць, это нармальна ў свеце салідарнасць праяўляць. У свой час шмат такіх беларусоў праявіла салідарнасць і працавала на карысць іншых краінаў. Ну і таму таксама мы маем поўнае маральнае права спадзявацца, каб міжнародная супольнасць звярнула ўвагу на нас і дапамагла таксама нам. Ведаеце, з гэтай нагоды я хачу зноў зацытаваць
Словы з дакументаў афіцыйнага навучання касцёла. А касцёл у гэтым кантэксце навучае так: міжнародная супольнасць мае маральны абавязак заступіцца за тыя групы, само існаванне якіх пад пагрозай і асноўныя правы якіх сістэматычна парушаюцца. Гэта 506 параграф з кампендыум сацыяльнага вучэння касцёла. Бачыце, міжнародная супольнасць мае нават маральны абавязак. Ці вось гэты крытэрыі Беларусі адпавядаюць? У Беларусі мы заўважаем, сёння на афіцыйным узроўні нішчыцца ўсё беларускае. Усё беларускае падлягае знішчэнню, а таму можна казаць, што адбываецца свайго роду вынішчэнне культуры беларускай. І напэўна, мы маем ужо такое маральнае права спадзявацца, што міжнародная супольнасць заўважыць нашу праблему і дапаможа нам. І ведаеце, я малюся сёння аб тым, каб сапраўды Бог даў магчымасць міжнароднай супольнасці зразумець, што сёння ў Беларусі, зноў зацытую думку кампендыума сацыяльнага вучэння касцёла, якую некалі казаў Ян Павел II. Так вось, сёння ў Беларусі з'яўляецца апраўданым і нават неабходным прыняцце канкрэтных крокаў з мэтай разбраення агрэсара. Кампендыум сацыяльнага вучэння касцёла, зноў ж такі параграф 506. І гэта добра, калі хтосьці паклапоціцца праз разбраенне агрэсара, які сёння ў Беларусі тэрарызуе народ увесь. І падсумоўваючы, можна казаць, што той крызіс бежанцаў, які ёсць прысутны ў Беларусі, то гэта свет можа ўспрыняць як той надпіс «СОС», які пакідае чалавек, які патрапіў у катастрофу і спадзяецца на выратаванне. Сёння Бог, магчыма, дазволіў нам мець гэты крызіс бежанцаў і такога і іншага фармату, каб гэты СОС аб дапамозе Беларусі урэшце пачуў увесь свет. Сябры, не губляйма надзеі, Бог нас не пакіне, і на Беларусі будуць лепшыя часы, а ўсе выгнанцы і уцекачы бежанцы некалі шчасліва змогуць вярнуцца на Беларусь. Гэта прыйдзе. Даслухалі да канца, стаўце падабайкі. А з вами быў я, ксёндз Вячаслаў Барок. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь. З Богам. Да новых спатканняў.